У чаканні папы рымскага, пра што дамовіўся Лукашенка з беларускім духавенствам? Ціснуць ці пасхабляць санкцыі? Святлана Ціханаўская на сустрэчы з кіраўніцтвам ЕЗ у Брусэлі пра вызваленне палітвязняў. Ці вернуцца на радзіму? Больш за 30 тысяч дзяцей з Беларусі атрымліваюць фінансавую дапамогу ў Польшчы. Бліжэйшыя паўгадзіны гэтыя ды іншыя падзеі мы абмяркуем больш дэтальна. У студыі Белсат Зум для вас працуе Алесь Залеўскі. Шчыра вітаю спадарства. І калі вам гэта бяспечна, заклікаю паставіць лайк нашай трансляцыі ці пакінуць каментар. Гэта дазволіць большай колькасці беларусаў далучыцца да абмеркавання. Ну а мы пачынаем. Александр Лукашенко задобрывае духавенства пабудовай канфесійных цэнтраў і спадзяецца на сустрэчу з папам рымскім. Калі коратка, такія асноўныя вынікі сённяшняй ягонай сустрэчы з прадстаўнікамі рэлігійнай супольнасці Беларусі. Новыя рэлігійныя цэнтры маюць паўстаць вакол найважнейшых святыняў асноўных канфесіяў нашай краіны. Ці гэта і ёсць масты ўнутры грамадства, якія Лукашенко абяцаў узводзіць пасля выбараў? У сваіх разважаннях Лукашенко згадаў два важныя месцы для праваслаўных вернікаў – Жыровічы ў Сонімскім раёне Градзенскай вобласці, а для каталікоў – Буцлаў на Мядзельшчыне. Падчас свайго выступу Лукашенко адзначыў, што кожная святыня, якая атрымае гэткі статус, будзе мець асаблівую ўвагу дзяржавы і грамадства. Не ўтрымаўся Лукашенко яшчэ раз расказаць пра, маўляў, цудоўна праведзеныя выбары. Цытата: «Мы правялі выбары як нідзе. Я мару пра гэта, і гэта адбылося». З намі на відэасувязі знаходзіцца вядомы праваслаўны беларускі святар Александр Шрамко. Прывітанне, спадар Александр. Прывітанне. Для мяне першае, што кінулася ў вочы па выніках сённяшняй сустрэчы, гэта вось гэты сігнал знешне, так, з боку Александра Лукашенка аб сустрэчы з папам рымскім, але дакладна відаць нейкія ключавыя яшчэ пытанні абмяркоўваліся, так, з прадстаўнікамі розных рэлігійных канфесій Беларусі. Вашае ўражанне, ці, бо гэта адна з першых такіх, бадай што, сустрэч за апошнія гады, так, нападобе такога дыалога паміж канфесіямі. Ваше ўражанне да гэтай сустрэчы, гэта больш прапаганды, палітыкі, ці нейкія канкрэтныя рашэнні таксама будуць з гэтага вынікаць? Ну, гэта, я думаю, што гэта ўсё ў том жа русле, каб усё у краіне паставіць пад свой кантроль, пад кантроль такой вертыкалі і стварыць такую нейкую вертыкаль, ну, асабіста для спецыяльна для рэлігійных арганізацый, для рэлігій галоўных. Там, дзе што больш за ўсё так кінулася ў вочы, як кажуць, тое, што ён неаднаразова вяртаўся да таго ж, да 20-го года. Ён не можа забыць той момант, што такой момант, што тады яго неяк так здрадзілі, як он лічыць, канфесіі, што там аказалася шмат святароў, якія падтрымалі пратэсты, у тым ліку у праваслаўнай царкве. Нават праблема была з мітрапалітам, што ему прыйшлося мяняць мітрапалітаў і ў праваслаўных, і ў католікаў. І ён пра гэта кажа, і кажа, што так і прямо кажа, што я да вас не дастучаўся, там, не дагрукаўся, і таму вось я, як бы, зараз, я так разумею, ён паспрабуе гэта вярнуць сябе, гэта ўсё, чтобы ўсё было пад кантролем. І от, уласна, пад кантролем, ці каб вярнуць адносіны, прынамсі, на ўзровень не варожых, так, не канфліктных? Адносіны его не цікавіць. Яму галоўнае, каб быў кантроль над людзьмі. Ён зразумеў, магчыма, ён і яго рэжым, можа, не ён асабіста, не зразумелі такую простую рэч, што цэрквы гэта... Ён, да рэчы, кажа пра дысцыпліну, што павінна быць дысцыпліна у царкве. Он побачыў, што дысцыпліны ніякай няма. Ад таго, што ён сустракаецца з мітрапалітам, там, галавой канфесіі, гэта не значыць, што усе падпарадкоўваюцца яму, што вось ён прыказ нейкі выпусціць, і ўсе будуць так лічыць і так рабіць, як скажа ім галоўны. Што і калі ён мае падтрымку галоўнага, то ўжо аўтаматычна ўсёй царквы. А гэта так не атрымалася. Таму ён якраз кажа зараз пра, па-першае, пра дысцыпліну, па-другое, вось пра гэтыя цэнтры. Я думаю, што гэтыя цэнтры, яны маюць такую две функцыі ў іх.
знешняе і ўнутранае. Знешняе это каб паказаць такія, як кажуць пацёмкінскія, такія дзерэўні для захаду, для знешняга такога чалавека, які назірае за сітуацыяй у Беларусі, для таго ж для палітыкаў, што можна было іх прывесці нейколі, паказаць, вось што вось тут у нас рассвет і зрабіць такое. Так, ёсць у нас музей айчыннай вайны, ёсць музей адзінства, і вот і будуць музеі і цэнтры канфесій. Разам канфесія, так. А таксама я думаю, што ёсць таксама такая надзея на некія ўнутраныя такія функцыі. Можа быць, тут рэжым глядзіць так, што калі не атрымліваецца ўздзейнічаць на царкву праз толькі галоў гэтых канфесій, то можа больш бліжэй наблізіцца да нізкага ўзроўню. І таму от гэтыя цэнтры, праз які там можа быць і свая агентура, они могуць выконваць свае там прамыя такія наказы дзяржавы, што рабіць, што казаць, вось, і удзельнічаць як бы так на людзей больш так прямо, а не праз іерархію. Вось я так думаю. Спадар Александр, ну больш-менш зразумела, да, што хоча ад духавенства Лукашенка, так, это, як вы кажаце, кантроль, так, дысцыпліна, так, і ўплыў, ну, вось, не толькі на этом найвышэйшым, так, узроўні менеджмента, так, але і таксама на нізавым узроўні. А што духавенства можа даць Лукашенку? Чым духавенства можа быць карысным, нават у шырокім нават сэнсе, не канкрэтна Лукашенку, а цяпер Беларусі ў гэтай сітуацыі, так, і ізаляцыі. Я так думаю, што ўсё ж такі, ведаеце, царква гэта ж так і духавенства, і людзі веруючыя, гэта маральны аўтарытэт. І каб вот не мець такіх вось выпадкаў, калі святары выходзілі на пратэсты, там нешта пісалі, нешта казалі. Святары, вот царква, веруючыя людзі, яны выступалі не тое, што за пратэсты, так, яны паказвалі амаральнасць таго, што робіць дзяржава, і лжывасць гэтай сітуацыі. Там вот это все гвалтоўнасць рэжыма, паказвалі, што гэта не хрысціянскае, што гэта не маральна. І вось тут галоўнае, каб паставіць пад свой кантроль вот менавіта гэты маральны аўтарытэт, каб з боку маралі царкоўныя людзі як бы падтрымлівалі, казалі, што вось так, да, вось у нас самае такое традыцыйнае, самая хрысціянская дзяржава, і вось для гэтага ўсё робіцца. А як жа вось гэтыя масты унутры краіны, пра якія казаў многа Александр Лукашенко перад сваім пераабраннем, так, 26 студзеня, это был адзін з ягоных такіх, ну, гучных пунктаў праграмы, так, што ўнутры таксама нейкае ўзаемапаразуменне шукаць паміж рознымі часткамі грамадства. Вы тут бачыце нейкую канкрэтную функцыю, якую могуць ускласці на духоўныя сілы, на рэлігійныя арганізацыі, ці гэта ўсё-такі для чырвонага слаўца было сказана, і апроч кантроля, як бы татальнай такого вот вертыкалі выканаўчай, ад іх больш няма ніякіх чаканняў з боку ўладаў датычна рэлігійных супольнасцей. Это такая эзопавая мова, такая свая. Яны кажуць адно, і мы так, людзі такія наіўныя чуюць адно, а яны разумеюць зусім іншае. Як пра масты, калі ён кажа, гэта, конечно, з аднаго боку просто такі пафас пустапарожня, а з іншага боку гэта такое разуменне мостоў. Што такое мост? Гэта у одну сторону рух там у гэтым масце. Мост гэта значыць, што я буду вам гэта не тое, што ён пойдзе насустрач поглядам іншых людзей, или што ён там лічыць, а ён будзе навязваць сваё і будзе кантраляваць. Гэта кантроль, гэта ёсць мост. Окей, у адзін бок толькі будзе рух у гэтым мосту. Зразумела, спадар Александр, ну вы цяпер вот ўжо не служыце, так, пасля 20-го года, пасля вашай пазіцыі, так, пускай не знаходзіцеся ў Беларусі, а калі казаць пра вашых, ну, калегаў, былых, цяперашніх, которые знаходзяцца ў Беларусі, так, і працуюць вось на тых нізавых узроўнях, так, пра якія вы кажаце, праваслаўнай царквы, там, каталіцкага касцёла,
Як вы адчуваеце, людзі перагарнулі старонку, людзі гатовыя вот заплюшчваць вочы за кошт вот этого, так, што ў іх там будуць новыя храмы ці новыя там нейкія будынкі вакол тых храмаў, так, гэтыя канфесійныя цэнтры. Ці гэта спрацуе, ці ўсё-такі эта пара збіраецца, яна там вот старонка не перагорнута? Я думаю, што такога вялікага нешта не будзе. Гэта больш такія больш планы у дзяржавы, такія ў рэжыма, а на самой справе гэта будзе зроблена нейкае такое фармальная такая рэч, магчыма, будзе, але такога дзейснага нічога не будзе, таму што ад сэрца няма такога руха у царкве. Просто людзі ў царкве запуганыя, і яны баяцца сказаць, баяцца нешта зрабіць, не так ступіць, не тое сказаць, і тыя ж святары, яны не натхнёныя рэжымам там на нейкія там, это наш рэжым, гэта зразумелі раптам, і пайшлі там, што вось гэта наша традыцыйныя нашы каштоўнасці падтрымлівалі і так далей. Як гэта лічыць так і дзяржава, як лічыць Лукашенко. А з іх боку гэта проста запуганасць такая. Яны і сам і мітрапаліт, і той мітрапаліт, і каталіцкі, праваслаўны, і все гэтыя дзяжурныя людзі, якіх пазвалі на гэтую сустрэчу, яны на самой справе больш так нацэленыя терпець. Ну, дакладна было б вялікім для беларускай палітыкі, асабіста для Александра Лукашенка, ягонай легітымнасці. Так, это тая вот сустрэча з папам рымскім, якая магла падбыцца. Але гэта таксама для чырвонага саўца, бо ўжо ж мы ведаем, што такая сустрэча адбывалася раней. Так? А цяпер ці беларускае духавенства мае нейкі інтарэс, каб такую сустрэчу лабіраваць, ці і рэсурсы такія мае? Ну, як вам сказаць, праваслаўным гэта абыякава, думаю, да гэтага ставяцца. А вось каталікі, я думаю, канешне, яны падтрымалі тое, было б, што, напрыклад, каб папа рымскі прыехаў бы ў Беларусь. Гэта было б такая падзея вялікая для каталікоў. І тут на гэтым мог бы сыграць, канешне, Лукашенко. І тут бы ён падставіўся і выйшаў бы такім перад каталіцкім усім светам, такім хадатаем ад царквы. Таму ён гэта раскручвае, гэта ў любым выпадку для яго будзе выгадна. Вот якраз я казаў, што нішто не натхняе рэлігійных людзей. А вось гэта можа якраз натхніць. Не канкрэтна дзеянне рэжыму, а што вось прыедзе гэты папа рымскі, будзе нейкае такое уздым нейкі у веруючых, і гэта неяк тым ці іншым чынам перайдзе на тое, каб аптымізаваць рэжым. Вы бачыце такія магчымасці для такой сустрэчы? Я думаю, што зараз і магчыма такая сустрэча, таму што раней, у былыя гады, пра такую сустрэчу казалі, яна была мала верагодная, таму што для таго, каб у нейкую краіну прыехаў папа рымскі, патрэбна, каб пагадзіўся глава галоўнай канфесіі, як бы самай вялікай. І гэта было праваслаўе. І у свой час гэта трэба было шукаць, каб гэта патрыархіі, каб яны пагадзіліся. Але зараз, пасля 20-го году, калі паставілі гэтага Веніаміна, беларуса, і неяк мне падаецца, што Москва больш дала такой аўтаноміі царкве, не ў самым добрым сэнсе, а ў сэнсе падпарадкавання рэжыму. Как бы дали им карт-бланш для режиму, что робите с нашей церквой там, что хотите. Я думаю, что в этих умовах цалкам магчыма, что як бы в патрыархіі аддаць гэта на откуп мясцовай уладзе царкоўнай, а яны будуць, так што мітрапаліт будзе падпарадкоўвацца, што скажа Лукашенко, то ён скажа, што добра, хай прыязджае папа рымскі, і ўсё. Так што я думаю, што гэта магчыма. Наколькі гэта магчыма з боку
Папы Рымскага, вось у тым плане, што ён, як ён гэта паглядзець, што гэта, я думаю, яму таксама гэта цікава. Так, тым больш цяпер тут модна быць всякім правадніком всякіх мірных ініцыятываў, пасярэднікам, так? Ну і ведаем, што Папа Рымскі таксама спрабаваў быць пасярэднікам в этом расійска-украінскім канфлікце, а тут это все побач. Можа быць, я думаю, што нейкі такі дае гэтаму усяму імпульс таксама тое, што вось у свеце навогул нешта такое тварыцца, нейкія стандарты мяняюцца. Вось калі прыходам Трампа, калі сталі такія раней немагчымыя заявы з яго боку, такія валюнтарысцкія такія дзеянні, і дыктатура у свеце перастала быць нейкім такім не камільфо. І тым больш в гэтым плане, на гэтым фоне, чаму я думаю, што у прынцыпе Папа Рымскаму таксама на гэтым фоне будзе лёгка пайсці на такую сустрэчу. Дзякуй вялікі. Спадар айцец Александр Шрамко быў з намі на відэасувязі, праваслаўны святар. Мы размаўлялі пра апошнюю сустрэчу Александра Лукашенка з прадстаўнікамі рэлігійнай супольнасці Беларусі, ягоныя заявы датычныя сустрэчы з Папам Рымскім, магчымасць сустрэчы, а таксама пабудовай стварэнняў цэнтраў канфесійных вакол рэлігійных храмаў беларускіх. Будзем да гэтай тэмы вяртацца, як мінімум, да матыва сустрэчы магчымасць Папам Рымскі у Беларусі. Ну а пакуль жа ідзем да іншых тэмаў дня. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць цяпер. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. А таксама не забывайцеся зазіраць і на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Дзякуй, што застаецеся з намі. Адправіўся на працу ў Польшчу, вярнуўся з фальшывымі грашыма. Жыхар Берасці ў адным з аддзяленняў беларускага банку спрабаваў абмяняць $7200. У працаўніцы установы купюры выклікалі сумнеў. У выніку працаўнікі праваахоўных органаў канфіскавалі грошы, а экспертыза паказала, што ўсе яны фальшывыя. Як растлумачыў сам мужчына, ён атрымаў замежную валюту ў Польшчы за працу і не падазраваў пра падробку. Яшчэ болей навінаў у нашым аглядзе. Крыху больш за 34 тысячы беларускіх дзяцей атрымліваюць штомесячную дапамогу ў Польшчы. Паводле газеты «Жэчпасполіта» сума складае 800 злотых, гэта каля $200. Дапамога выплачваецца на ўсіх непаўналетніх дзяцей, у тым ліку замежнікаў, якія легальна перабываюць у краіне. Летась колькасць беларускіх дзяцей, якія атрымалі грашовыя сродкі, павялічылася на 1000. У калодзішчах пад Менскам адбыўся буйны пажар у Хаскі-парку. Полымя знішчыла частку тэрыторыі комплексу. Паводле ўладальнікаў парку ахвярамі пажару сталі некалькі катоў, якія жылі на тэрыторыі гадавальніку. Астатнія жывёліны, а гэта сабакі і коні, не пацярпелі. Дакладная прычына загарання пакуль невядомая. На аднаўленне будынку адкрылі збор. Смяротнае ДТЗ ў Горадні. У выніку лабавога сутыкнення двух аўтамабіляў загінуў адзін з кіроўцаў. Кіроўца «Пежо» дапусціў некантраляваны занос на скрыжаванні і выехаў на паласу сустрэчнага руху, дзе сутыкнуўся з «Фальцвагенам». Кіроўца апошняга загінуў на месцы. Супербоул – гэта не толькі галоўная серыя гульняў амерыканскага футболу, але і адна з найважнейшых эстрадных, культурных і камерцыйных падзеяў у свеце. Мінулай ноччу ў Новым Арлеане Філадельфія Іглс разграміла ў фінале нацыянальнай лігі Канзас Сіці Чыфс 40-22. Дональд Трамп стаў першым дзейным прэзідэнтам США, які наведаў супербоул. Другі год запар на трыбунах была заўважная спявачка Тэйлар Свіфт. Падчас перапынку выступілі рэпер Кендрик Ламар і спявачка Сіза. Цікавы факт, 30-секундны рэкламны ролік падчас суперкубку каштаваў $8 мільёнаў. Лідарка дэмакратычных сілаў у Беларусі Святлана Ціханаўская праводзіць перамовы з высокапастаўленымі асобамі еўрапейскага звязу. У Брусэлі яна сустракалася з прэзідэнткай Еўрапейскага парламента Робертай Мецолай і прэзідэнтам Еўрапейскага савета Антоніо Коштай. Абмяркоўваліся найбольш актуальныя пытанні бяспекі і палітычнай сітуацыі ў Беларусі і рэгіёне. Але найважнейшая тэма размоваў – як выцягнуць з турмаў Беларусі палітычных вязняў. Тэма палітвязняў, яна заўжды першая з прыярытэтаў пры нашых размовах з нашымі замежнымі партнёрамі і, канешне, тут павінна быць каардынацыя.
Мы павінны разумець, што без ціску на рэжым Лукашэнку не будзе ніякіх вызваленняў людзей. Бо зараз наша палітвязні – гэта праблема беларусаў, праблема дэмакратычнага руху, праблема нашых дэмакратычных партнёраў, але не праблема для Лукашэнкі. І таму вельмі важна заўжды і паўсюль казаць пра палітвязняў, намагацца вызвалення любымі шляхамі. Тым часам у Вільні былая палітвязень Паліна Шарэнда-Панасюк распавяла журналістам пра катаванні, праз якія ёй давялося прайсці. Таксама яна паведаміла, што ейнаю стратэгію выйсця на волю было падпісанне дакументу наконт канфідэнцыйнай супрацы з сілавікамі. Яна публічна скасавала свой подпіс і заклікала ўсіх змагацца за вызваленне палітвязняў. Калі мы зноў адмовімся ад санкцый, не даціснем рэжым гэтымі санкцыямі, гэта значыць, што праз пэўны час будуць новыя палітвязні. Вызваляючы 10 чалавек, гэты рэжым адначасова хапае і кідае за краты 20. І зноў жа, калі мы адмяняем гэтыя санкцыі, адклікаем гэтыя санкцыі, рэжым разумее, што гэта тактыка, што мы бярэм закладнікаў і пасля імі гандлюемся, прабачце, мы як тавар атрымліваемся. Яна цудоўна працуе, гэтая тактыка. То бишь можна і далей гэта ўсё рабіць, браць закладнікаў і гандлявацца. Таму я лічу, што санкцыі гэта ўжо нават мякка кажучы. Патрэбна жорсткая блакада гэтага рэжыму, жорсткая эканамічная блакада. Колькі яшчэ сядзець беларусам за свае погляды ў турмах? Пра гэта мы будзем размаўляць з Андрэем Ягоравым, гэта дэлегат каардынацыйнай рады, з намі на відэасувязі. Прывітанне, Андрэй. Добрый день. Калі так коротка сфармуляваць пытанне па выніках гэтых усялякіх ужо гадамі, якія доўжацца дыскусіі пра вызваленне беларускіх палітвязняў. Цяпер мы чуем прапанову Паліны Шарэнды пра тое, што трэба яшчэ больш ціснуць санкцыямі на беларускія ўлады, каб вызвалялі палітвязняў. Ціханаўская кажа пра тое, што трэба рознымі шляхамі даходзіць да гэтых дамоўленасцяў. Пазняк кажа в абмен на санкцыі. Андрэй, што рабіць? Чаму Еўразвяз, Захад дагэтуль не прыняў ніводную з гэтых стратэгій прапановы, ані мяняе палітвязняў на пасхабленне санкцый, ані уводзіць реально такие санкции, которые были болючие для уладов? Мне падаецца, што неправільна казаць пра тое, што не ўводзяцца такіх санкцыяў ці не прадпрымаюцца дзеянні па аказанні ціску на беларускі палітычны рэжым. То бок наадварот, я б сказаў, што ўсе мажлівыя санкцыі ў гэтай сітуацыі амаль што ўведзеныя. Прычым яны ўведзеныя, як вядома, за парушэнне рэгіянальнай бяспекі, за ўцягванне Беларусі ў вайну. Тыя санкцыі шмат у чым зараз сінхранізаваны з расійскімі санкцыямі, што вельмі дрэнна. Яны даволі жорсткія, яны адчувальныя. Калі мы паглядзім на санкцыйны рэжым Беларусі і Расіі, то яны незначна адрозніваюцца адзін ад аднаго. Яны адчувальна аказваюць уздзеянне на эканоміку і на жыццядзейнасць, так бы мовіць, беларускага рэжыму ў Беларусі. Іншая справа, што гэтых санкцыяў у сённяшнім свеце недастаткова, каб перапыніць жыццёва важныя функцыі гэтых рэжымаў і абрынуць іх. То бок, калі мы паглядзім гісторыю, такіх санкцыяў ніколі не было, якія б вялі да таго, каб рэжым абрынуўся. А стратэгія, пакуль што была менавіта такая, што мы будзем максімальна ціснуць, гэты рэжым абрынецца пад уздзеяннем знешніх і ўнутраных фактараў, і тады ўсе палізняволеныя выйдуць на волю аўтаматычна. Але як мы бачым, гэта можа цягнуцца гадамі, і гэтая перспектыва можа быць вельмі доўгая і ўвогуле можа не спрацаваць, бо яна не спрацавала шмат у якіх іншых рэжымах. Возьмем М'янму, напрыклад. То бок, я так разумею, праблема цяпер у тым, што Александр Лукашенко, улады ў Менску, яны не бачаць нікага вялікага зацікаўлення у тым, каб Брюссель пасхабляў нейкія канкрэтныя санкцыі для таго, каб ім мець нейкі прадмет гандля. У чым праблема? Яны бачаць зацікаўленасць паслаблення санкцыяў, то бок паслаблення санкцыяў, выхад на нейкі ўзровень узаемадзеяння з Еўрапейскім саюзам палітычна, ўзнаўленне хаця б тэхнічнага ўзроўню кантактаў, яно жыццёва важнае для іх у перспектыве, таму што яны вельмі баяцца застацца сам на сам з Расіяй.
Гэта як ну, быць зачыненым у клетцы з тыграм, якога яны ну, как бы, відавочна разумеюць, што ён іх можа сажраць. Таму яны шукаюць мажлівае выйсце з гэтай сітуацыі, спрабуючыся абаперціся на любыя знешнія сілы ад Кітаю там да мажлівых узнаўлення кантактаў з звязу Украіна, перамовы па ўкраіне, чаму яны так імкнуцца туды. То бок гэта мае как бы свой сэнс. А адзінае, што гэтых стымулаў саміх па сабе недастаткова, каб вымусіць іх, прымусіць пад ціскам пайсці на вызваленне палітычных зняволеных. Гэта можа быць тымі фактарамі, якія будуць уплываць на характар перамоўнага мажлівага працэсу, у якой бы форме ён не адбываўся. Там скрытых дыпламатычных кантактаў, как бы новых палітычных кантактаў пасля гэтага, перамоваў па ўкраіне і гэтак далей. Гэта будзе тое, што так ці інакш будзе ну, тым, што будзе ўплываць на характар. Все роўна, Андрей, гэта ж тэарэтычна досыць, так? Это цяпер все роўна такое прагноз у тым, што тады у той момант улады будуць зацікаўленыя, так, канкрэтна. Яны і зараз зацікаўленыя. Просто беларускі рэжым мае там свае абмежаванні і сваю даволі нечалавечую такую дзікую логіку, да, у якой как бы яна працуе. І ў пэўным сэнсе как бы нам трэба разумець, што как бы нават імкнучыся да ўзнаўлення гэтых кантактаў, ён не можа паступіцца пэўнымі сваімі унутранымі логікамі і прынцыпамі. Напрыклад, там мы не адступаем там назад, там мы не здаемся пад ціскам, то бок нішто, што будзе выдаваць ціск і там іхнія крокі, што яны робяць гэта пад ціскам, яны будуць, нават калі гэта праўда так, яны будуць гэта хаваць. То бок яны знайшлі, напрыклад, прычыну, чаму яны вызваляюць палітычных зняволеных. Яны кажуць пра гуманітарныя фактары там, ну, і гэтак далей. Гэта такая формула апраўдання. Мы не пад ціскам, мы самі іх вызваляем, таму што мы такія вот добрыя. Вось. Але аб'ектыўна гэтыя фактары яны маюць значэнне, да, і там характар ціску і характар санкцыяў маюць значэнне пры любых фарматах перамоў. І яны былі раней. Мы можам паглядзець на мінулыя перыяды, якія былі звязаныя з вызваленнем палітычных вязняў, і паўсюд, ўвесь час у выпадках там Беларусі гэтаму папярэднічаў пэўны перамоўны працэс. Такім чынам, калі нам і спадзявацца на нейкія такія ну, больш шырокі рэальны так, дыалог, это нават не дыалог, так, але вот, каб эту перагарнуць старонку, прынамсі з боку Лукашэнкі, так, улада ў Менску, каб яны вызвалілі этых, пачалі вызваляць масавыя так, этых людзей і не набіраць новых, гэта цяпер фактычна прыціранне бакоў ідзе. Я так разумею, вот Ціханаўская возіць у Брюссель вось гэтыя варыянты, якім чынам з аднаго боку і дэмакратычных сілаў так могуць нейкую паказаць свой уплыў, тое, што мы вот тут таксама дамагаемся вызвалення палітвязняў. З іншага боку, у этой прапанове будзе, якім чынам Літвар можа захаваць тоже Лукашенка, так, каб пайсці на гэтыя крокі. Вакол чаго цяпер адбываецца дыскусія, так, і чаму вось гэтых хадоў дагэтуль не было агучана ці знойдзена ані з боку дэмакратычных сілаў, ані з боку Брюсселя? З боку дэмакратычных сілаў дамінавала стратэгія ціску, сам санкцыяў, якая, як думалася, там вызваляе палітычных зняволеных. Ну, мы бачым, што яна не надта вызваляе. І ну, заўсёды, ну, прынамсі, как бы, ад самага как бы, пачатку ну, з паваротнага как бы, перыяда ўсталявання ў Беларусі ну, гэта надзвычайнага фактычна становішча рэпрэсійнага там, у канцы 20-х года, я казаў пра тое, што дэмакратычныя сілы не мусяць замыкацца ў как бы, адной стратэгічнай парадыгме. Яны мусяць разглядаць розныя варыянты і магчымасці, і дыялог, кантакты з рэжымам, перамоўныя стратэгіі, калі яны могуць быць выкарыстаныя, яны мусяць быць выкарыстаныя для паляпшэння становішча і дэмакратычных сілаў у людзей Беларусі і вызвалення палітычных зняволеных. Таму я вельмі рады, калі зараз, прынамсі, абмяркоўваюцца з Еўрапейскім Саюзам розныя опцыі, таму што да гэтага менавіта і не хапала. Еўрапейскі Саюз шмат у чым арыентуецца на меркаванне дэмакратычных сілаў. Святлана Ціханаўская персанальна мае даволі вялікі ўплыў, і калі сёння разглядаецца варыятыўнасць стратэгіяў, то гэта дазваляе, ну, прынамсі, палітычным decision-мейкерам у Еўропе думаць
гаворыць пра іншыя варыянты. І на сённяшні час, ну, как бы, я думаю, што нам трэба пэўная стратэгічная пауза, як мінімум з боку Еўрапейскага Саюза, на ўвядзенне розных санкцыяў. То бок у нас ёсць сітуацыю пасля выбараў, якія адбыліся без усплеску рэпрэсіяў, то бок рэпрэсіі заставаліся такімі самымі, якія яны былі, а ніяк яно магло быць як бы зноў нейкія масавыя арышты тысячаў людзей. Гэтага не адбылося. У пэўным сэнсе гэта сведчыць пра тое, што і для рэжыма сітуацыя там выглядае стабільнай, яны как бы не баяцца таго, што грамадства іх апракіне. І з іншага боку, ну, ёсць пэўныя сігналы таго, што яны б хацелі гэтых перамоваў, але любыя крокі на как бы эскалацыю, працяг сітуацыі ціску, яны адкатваюць на крок назад. То бок яны заўсёды вяртаюцца, ну давайте паспрабуем там мажліва што-небудзь яшчэ, як бы, але как бы кожным разам то з боку беларускага рэжыму адбываюцца нейкія, ну, вельмі дзікія как бы крокі, калі яны там вось Рыка Крыгера, напрыклад, нямецкага грамадзяніна там прыгаварылі да смяротнага пакарання, і гэта, конечно, не можа не выклікаць, ну, мякка кажучы, здзіўлення. А з іншага боку, новыя санкцыі заўсёды адкідваюць рэжым у іх кроках да магчымых перамоваў, ну, скажем, не перамоваў, хаця б дыпламатычных кантактаў. Ну, побачимо, так. Я так розумію, спадарня Світлана, і по в'язгам, сподіваюся, тут пропанову, так, принаймні, обдуману про паузу, так, санкційної політики. Дякую велике за розмову. Андрій Ягоров, делегат Координаційної ради, був з нами на відеосувязі. Ми обмірковували апошній візит Світлани Ціхановської у Брюссель, наколькі він може посприяти визволенню політв'язнів і агулам, що тепер робити, так, коли раніші стратегії визволення не спрацювали. А люди так дагэтуль знаходзяцца ў турмах. Дзякуй вялікі, мы ж пераходзім да іншых тэмаў. Гэта яшчэ не ўсё ў нашым выданні. Мае калегі з праграмы онлайн падрыхтавалі для гаспадарства агляд найцікавейшых матэрыялаў з сацыяльных сетак Белсату. Як доўга яшчэ Лукашенко зможа пратрымацца пры ўладзе? Такое пытанне задалі мае калегі ў апытанні на нашым YouTube-канале Белсат Shorts. Галасы гледачоў Белсату ў гэтым апытанні падзяліліся прыкладна пароўну паміж варыянтамі пратрымаецца яшчэ некалькі гадоў і неўзабаве сыдзе пад ціскам крызісу. Ёсць у апытанні і магчымасць прапанаваць свой варыянт развіцця падзеяў. Галасуйце і выказвайцеся ў каментарах на нашым YouTube-канале Белсат Shorts, але не забывайцеся пра ўласную лічбавую бяспеку. Роман Галоўченка не хоча пакідаць пасады прэм'ера і будуе планы на 2040 год, а Лукашенко прапануе патаемна перадаваць яму нешта ў канвертах. Пра гэта, а таксама пра тое, як беларускі флот застаўся без надзеі, распавядзе Александр Кныровіч у новым выданні праграмы «Атмасфера». Цалкам выпуск вы можаце знайсці ў нашым YouTube-канале Белсат News. Вельмі яму не спадабалася, што інвестары, дружалюбныя, якія сумленна і на ягоных умовах інвестуюць у Беларусь, часам вельмі рэдка маюць жаданне вывести заробленные дивиденды. Ай-яй-яй. Ну, нет проблем. Там, если вывели за год там 15 миллионов или сколько-то, оказывается, не миллионы, а сотни миллионов. Гэта значыць, Лукашенко шчыра верыць, што прадпрымальнік гэта не той, хто ўбачыў рынкавую магчымасць, прыдумаў новы прадукт, паслугу, рызыкаваў грашыма, сабраў рэсурсы і ўсё арганізаваў. А за гэта мае права на прыбытак. Што не трэба ніякіх талентаў. У ягоным свеце прадпрымальнік гэта той, хто зарабіў, бо мала заплаціў работніку. Фактычна абрабаваў яго. Што гэта? Гэта марксізм-ленінізм у чыстым выглядзе. Добры фільм, як і добрая кніга, можа закласці слушныя арыенціры ў выхаванні моладзі. Зрэшты, не толькі сярод людзей. У адным з запаведнікаў Танзаніі для львянятаў зладзілі кінапрагляд, паказаўшы малым галоўную львіную сагу ўсіх часоў. Дыснеевскі мультфільм «Кароль леў». Кадры сеансу ў незвычайным кінатэатры пад адкрытым небам публікуюць мае калегі на старонцы Белсату ў Інстаграм.
На гэтым у мяне ўсё. Для вас працаваў Алесь Залеўскі. Заставайцеся з Белсатам.